Лабараторны дослед нумар 5. Распазнаванне іонаў кіслотных астаткаў. Хларыд, сульфат і карбанат іонаў. Абсталяванне і рэактывы, якія выкарыстоўваюцца. Штатыў для прабірак, прабіркі, растворы карбанату натрыю, сульфату натрыю, хларыду натрыю, нітрату серабра-1. Пры выкананні доследу неабходна прытрымлівацца правіл бяспечных паводзін. У першую прабірку наліты раствор карбанату натрыю аб'ёмам прыкладна 2 кубічныя сантыметры. У другую прабірку наліты раствор сульфату натрыю прыкладна такога ж аб'ёму. У трэцюю прабірку наліты раствор хларыду натрыю таксама аб'ёмам прыкладна 2 кубічныя сантыметры. Дабавім у кожную з 3 прабірак некалькі кропель раствору нітрату серабра-1. Працягнем дослед. У кожную з 3 прабірак, якія змяшчаюць растворы карбанату, сульфату і хларыду натрыю, дабавім некалькі кропель раствору хларыду барыю. Працягнем дослед. У кожную з 3 прабірак, якія змяшчаюць растворы карбанату, сульфату і хларыду натрыю, дабавім хлоравадародную кіслату. На падставе назіранняў укажыце прыметы хімічных рэакцый.
Складзіце ўраўненні рэакцыі выяўлення іонаў у растворах у малекулярным і іонным выглядзе. Назавіце прадукты рэакцый. Зрабіце вывад пра спосабы распазнавання аніёнаў у растворах.